семейный ресторан. Мы готовы принимать здесь семей с детьми и общаться, непосредственно кормить и обслуживать семейные пары. Мы сейчас с вами находимся в зале гостиной. Далее мы с вами пройдем в зал, который обеденный зал. Пойдемте. Гэта беларуская служба Радыё Свабода. Вітаем вас. Мы ў прамым эфіры з рэстарацыі «Поедем, поедим». Гэта рэстарацыя, канфлікт вакол разгараецца ўжо не першы год. Галоўнае, што турбуе людзей, гэта тое, што рэстарацыя, такое маштабная установа, адкрылася ў непасрэднай блізкасці ад месца забойстваў і пакаранняў ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Дальше идем. Дырэктар рэстарана Святлана Дубкова прапанавала журналістам прайсці, зрабіць экскурсію па гэтай установе. Вот цяпер мы ўсе рухаемся за ёю. Цікава, што Святлана пачала сваю прамову вітальную для журналістаў з таго, што рэстаран пазіцыянуе сябе як установа для адпачынку сем'яў з дзецьмі. А гэта якраз такі адно з пытанняў, якое найбольш пратэстоўцы высоўваюць да уладальнікаў рэстарацыі, што такая забаўляльная установа, у тым ліку за дзяцей, будзе, для дзяцей будзе працаваць у месцы, блізкім да пахаванняў. Это зал для отдыха, там, где также можно и покушать, отдохнуть, посмотреть, насладиться атмосферой именно непосредственно нашей всей территории. Почему он для отдыха? Так как само заведение по себе не курящее. А здесь на втором этаже, на балконе, можно покурить, отдохнуть, если гости кто-то именно непосредственно курит. Вот. Все, дальше мы идем в территорию. Тэрыторыю рэстарана вельмі вялікая, яна наўпрост прымыкае да мяжы аховы гісторыка-культурнай каштоўнасці, якой, уласна, з'яўляецца месца згубы і пахаванняў масавых рэпрэсій. У 2012 годзе Генеральная пракуратура высунула пастанову ў бок уладальнікаў рэстарацыі за тое, што некаторыя альтанкі, вот мы зараз іх з вами пабачым, некаторыя альтанкі знаходзяцца ў ахоўнай зоне. Аднак ніякіх дзеянняў з боку уладальніка і з боку дзяржаўных органаў, якія высоўвалі прэтэнзіі да уладальнікаў рэстарацыі, не былі здзейсненыя, і ў выніку вот мы бачым, што ўсё засталося ў такім самым стане, як было некалькі гадоў таму. Мы всех не дождались. Мы с вами посмотрели залы нашего заведения. Сейчас я хочу показать вам нашу территорию. Здесь можно отдохнуть как, если плохая погода, в зале, так и на летних террасах, и на нашей обширной и большой территории. Здесь, если вы увидите, есть домики. Это 4 домика. Из них на сегодняшний день только открыто 3. Один домик, который находится ближе к детской площадке, он полностью оборудован под детей. Там с ними занимаются профессиональные аниматоры, когда гости к нам приходят своими семьями, для того, чтобы они могли аккуратненько отдохнуть, чтобы детки им не мешали. Аниматоры занимаются, развлекают детей. Также там вы увидите батуты и детские площадки. У нас есть домики семейного типа, там, где если семья хочет уединиться и отпраздновать какое-то свое день рождения, либо какое-то там мероприятие, они могут отдельно зайти в дом. Там у нас 2 комнаты. Одна комната – это гостиная, и вторая комната – это обеденный зал. Домики рассчитаны на 12 человек. Пойдемте дальше. Ну, вось мы рухаемся па тэрыторыі, яна сапраўды вельмі вялікая, характар яе таксама відавочны, і сама Святлана пра гэта кажа, што гэта тэрыторыя для адпачынку, у тым ліку для дзяцей. батутных беседках, а коляски могут стоять рядышком. Также дети могут играть непосредственно в близости от своих родителей, а родители заботливые могут наблюдать, как с ними либо занимаются, играются, либо родители самостоятельно могут заниматься на батутах с детьми и с детской площадкой. Пойдемте дальше. Очень многих интересовал банный комплекс. Я хочу вам показать это строение, которое вызывает очень много эмоций, наверное, не до конца правильных. Это здание было построено под и организовано для бани и сауны. Но с 2012 года инвесторами было принято решение приостановить решение этого проекта, и на сегодняшний день оно закрыто. Там на сейчас находится оборудование, столы, которые, то есть, в общем, используются больше как складское помещение. Мы далеко вас туда не поведем вовнутрь, но со дверей вы это сможете увидеть, либо отфотографировать. Это помещение, это, нет, это, нет, это помещение не принято в эксплуатацию еще до сегодняшнего дня. Вот, и собственники принимают решение, что дальше сделать. Возможно, это будет какой-то снова же гостевой дом. Вот вы видите, там у нас ничего нету, ничего у нас не работает. Светлана, Да. вы так распавядалі пра пляцоўку дзіцячую. Яна сапраўды у вас вялікая, вот там вот і гэтыя альтанкі. Генеральная пракуратура унесла вам абмежаванні на забаўляльныя мерапрыемствы, на шумныя мерапрыемствы. Як вы будете з гэтым? Мы сейчас с вами пройдем в зал, и вы там сможете получить все ответы от непосредственно Леонида Лейбовича. Можно сказать, площадь общая территории какая? Вы все эти моменты сможете уточнить у Ольги, у моей коллеги. Нагадаю сутнасць пытання. Учора, здаецца, альбо, можа быць, пазаўчора, адзін з актывістаў, які выступаюць супраць дзеяння гэтай установы, Антон Матолька, атрымаў адказ ад Генеральнай пракуратуры наконт рэстарацыі «Паедзем, паедзем». І ў ім гаварылася пра тое, што на дзеянне яе ускладзеныя абмежаванні ў сувязі з тым, што яна знаходзіцца каля гісторыка-культурнай каштоўнасці і каля месца масавых забойстваў і пахаванняў. Усё ж такі Генеральная пракуратура палічыла неабходным накласці абмежаванні на правядзенне тут забаўляльных мерапрыемстваў, таксама нельга, каб тут шумелі. Ну і пакуль з таго, што мы пачулі ад дырэктаркі рэстарацыі, зусім не ясна, як гэта будзе рэалізоўвацца, таму што яшчэ раз вот хачу звярнуць увагу на сапраўды вельмі вялікую дзіцячую пляцоўку. Калі яе ўсю запоўніць дзецьмі, ну, гэта будзе шумна, напэўна. Той, у каго у двары ёсць такая вялікая дзіцячая пляцоўка, ведае, што гэта можа быць. Ну, плюс тут ёсць яшчэ такія альтанкі. Я з таго боку я не ведаю, ці было відаць, але, ну, трэба прызнаць, што пры як мінімум на палове ўсёй гэтай пляцоўкі вельмі добры выгляд на крыжы, якія ўсталяваныя у памяць пра людзей, якія тут загінулі. Таму як бы сутнасць гэтага месца, яна ад наведнікаў не можа быць схаваная. Скажите, пожалуйста, надо будет закрыть что-то. Цяпер мы чакаем заявы ад аднаго з сузаснавальнікаў рэстарацыі «Паедзем, паядзім» Леаніда Зайдеса. Гэта чалавек, у якога найбольшая доля ва ўласнасці ну, гэтага бізнеса. Ён таксама ўладальнік некалькіх іншых установаў у Беларусі, таксама рэстарацыяў. Чаму гэтая заява важная? Вельмі доўга рабіліся спробы ўступіць у перамовы з уладальнікамі рэстарацыі. Гэтыя спробы, гэтыя перамовы некалькі разоў зрываліся, і вот у выніку перамовамі гэта назваць нельга, але Леанід Зайдзес цяпер зробіць нейкую прапанову ў бок пратэстоўцаў, як можна вырашыць праблему з суіснаваннем гэтай рэстарацыі побач з месцам смерці і з месцам забойстваў і пахаванняў ахвяраў сталінскіх рэпрэсій. Ну, наколькі можна меркаваць па тым, як прадстаўлялі рэстарацыю, ніякіх зменаў у яе функцыянаванні не плануецца рабіць. Добрый день. Меня зовут Леонид Зайдес. Я являюсь соучредителем ресторана «Поедем, поедим». Спасибо, что откликнулись на наше приглашение. Думаю, что вы уже немного осмотрелись и получили чуть больше информации о ресторане, чем у вас было до этого. Я не буду подробно останавливаться на сложившейся ситуации, вы все ее знаете. Я хочу сделать заявление от имени всех совладельцев ресторана и высказать наше мнение о происходящем, а также предложить пути решения вопроса. Долгое время мы рассматривали происходящее как конфликт, возникший вследствие взаимного недопонимания. И как здравомыслящие люди искали пути для компромисса. Несмотря на все передергивания фактов, ложь, грязь, личные выпады и оскорбления, мы терпели и пытались найти общий язык и решение, которое пойдет на пользу общества. Мы были готовы сесть за круглый стол и вели переговоры об этом с людьми, взявшими на себя ответственность за пикетирование ресторана и все действия, в том числе и незаконные, которые предпринимали пикетирующие за это время. Так было до последнего времени, пока мы не увидели, что решение вопроса протестующим не важно. Похоже, главное для них сам процесс, шум вокруг Куропат. Когда мы фактически достигли договоренности о проведении круглого стола, определенные силы пошли на эскалацию конфликта. Кроме того, со мной начали говорить на языке ультиматумов, личных угроз и фактического шантажа. Но шантажистами, как известно, никто в мире переговоров не ведет. Поэтому никаких контактов с людьми, сознательно сжигающими этот конфликт, и вместо этого не ищущими решения, больше не будет. И уж, безусловно, речь о закрытии ресторана не идет. Это бизнес, в который инвестировано немалые средства. Это 80 рабочих мест в Минском районе. Это одно из немногих заведений на кольцевой дороге. И что бы ни говорили наши оппоненты, у нас немало посетителей, даже несмотря на то, что им приходится буквально прорываться на территорию ресторана через кордоны. А предложение о переносе его в другое место и вовсе не выдерживает никакой критики. Прежде всего, с технической стороны. Похоже, человек, его высказавший, абсолютно не понимает, что говорит. Сейчас с людьми, которые сейчас поливают меня, сотрудников и посетителей грязью, бросаются под автомобили, пытаются оказать давление на наших партнеров, мы будем разговаривать только в суде. В то же время мы готовы взаимодействовать со всеми здравомыслящими активистами, общественными организациями и политическими партиями, которые нацелены на решение конфликтного вопроса и готовы взять на себя ответственность на создание в Куропатах мемориала. Что касается юридического аспекта вопроса, у нас есть полный пакет документов, доказывающий, что размещение семейного ресторана «Поедем, поедим» в его нынешних границах целиком законно. Вчера Генеральная прокуратура в очередной раз подтвердила это в ответ на запрос активистов. Если же говорить о моральной стороне, то, безусловно, каждый человек может иметь на этот счет свое мнение. Обозначу свою позицию и позицию моих компаньонов. Во-первых, «Поедем, поедим» – это семейный ресторан, а никак не ресторанно-развлекательный комплекс. Я хотел бы это особо подчеркнуть. Уровень, и уверен, что многие из вас также в своих статьях называли наше заведение развлекательным заведением. Это неправильно. Мы ориентированы на семейную аудиторию. И печально, что когда люди считают наличие детской площадки, батута развлекательным комплексом. Хочу верить, что это была ошибка, а не злой умысел для формирования общественного мнения. Во-вторых, мы готовы взять на себя определенные обязательства, и они будут заключаться в следующем. На открытой территории не будет звучать громкая живая музыка и не будет развлекательных музыкальных программ. Будут только трансляции ТВ. В основном это спортивные программы. Мы не будем проводить громкие мероприятия вроде фестивалей, не будет салютов и фейерверков. Я могу сегодня это гарантировать от лица всех учредителей. В-третьих, как бы кому ни казалось, вопрос сохранения Куропат как место памяти нас волнует. Возможно, вы не в курсе, но в ноябре 2012 года мы обратились в Минкульт с письмом, которое я хочу просто вам зачитать. Это письмо, я хочу сказать, что оно от 2012 года. Оно есть в Минкульте, если кому-то надо будет. Значит, письмо исходящее номер 110, компания «Беларест Инвест» от 13.11.2012 года. Министерство культуры Республики Беларусь, начальнику управления по охране историко-культурного наследия и реставрации Чернявскому И.М. Копия Генеральной прокуратуры Республики Беларусь, начальнику управления Родионову П.У. Копия Минский областной исполнительный комитет. Копия Минский районный исполнительный комитет. Проанализировав сложившуюся ситуацию по объекту строительства объекта придорожного сервиса, расположенного по адресу Республика Беларусь, Минская область, Минский район, Боровлянский сельский совет, 51 километр кольцевой автомобильной дороги, СО «Белрестинвест» предлагает для рассмотрения следующий комплекс мероприятий, которые мы готовы осуществить. Первое. Финансирование разработки концепции архитектурного решения мемориального комплекса по согласованию с Министерством культуры. Второе. Финансирование строительства мемориального комплекса с последующей передачей на баланс Министерства культуры. Третье. Устройство освещения построенного мемориального комплекса. Четвертое. Благоустройство территории между границами урочища и объектом с высадкой деревьев и кустарников. Устройство газона, систематический уход за данной территорией. Пятое. Устройство высокого ограждения объекта придорожного сервиса по восточной границе участка. Шестое. Изменение внешнего вида и устройство ограждения детской площадки. Седьмое. Согласование названия объекта придорожного сервиса с Министерством культуры. Ориентировочный объем инвестиций по развитию мемориального комплекса до 1 миллиарда рублей, ну, до номинированных рублей. Это было в 2012 году. Продолжаем. Значит, к сожалению, реализовать проект не удалось, и не по нашей вине. Сегодня мы готовы обсуждать разные варианты нашего вклада в сохранение памяти Куропат. Это может быть создание музея, которому, к тому же, можем бесплатно предоставить все коммуникации, воду, электричество. Вопрос лишь о том, чтобы нашлась общественная организация, которая займется реализацией этого проекта. Другой вариант. Мы готовы поучаствовать в облагораживании территории. Если будут конкретные проекты от Министерства культуры или общественных организаций, мы готовы перефинансировать их на значительную сумму. И, надеюсь, к нам присоединятся другие белорусские бизнесмены, высказавшие в последнее время озабоченность судьбой Куропат. Повторюсь, мы готовы сотрудничать в этом направлении со здравомыслящими общественными силами, цель которых – создание мемориала, места памяти в Куропатах, а не использование их в своих целях. Это вся информация, которую я сегодня могу с вами поделиться. Дело в том, что я не являюсь стопроцентным собственником предприятия, и делать какие-либо другие заявления от лица всех собственников я не имею права. Если возникли какие-то вопросы, вы можете их прислать в письменном виде. У вас есть почта ресторана, вы вчера получали ее для аккредитации. Я думаю, что мы с вами встретились не последний раз. На сегодня спасибо большое, что приняли наше приглашение. Всего доброго. То есть вопросов не будет? Спасибо. Уважаемые гости, если у вас есть вопросы, которые в нашей компетенции, мы с Ольгой готовы сейчас на них ответить. Если у вас есть вопросы к Леониду Лебовичу, то, пожалуйста, высылайте эти вопросы в почту, которую вы готовите. Чаму ўсё ж такі сузаснавальнікі альбо прытушкі рэстарана самі не прыбяруць гэтай дзіцячай пляцоўкі за ўсе гэтыя гады, вот гэтыя альтанкі, якія так людзей турбавалі, што вот яны ў непасрэднай блізкасці да крыжоў. Чаму рэстаран сам гэтага не зрабіў дагэтуль? Данный проект был утвержден всеми соответствующими государственными, да, организациями и выполнен как бы в том объеме, в котором он был согласован. В настоящее время, поскольку, ну, как уже объясняла Светлана, это ресторан семейного отдыха, то детская площадка, она, в общем-то, необходима, потому что чем ребенок может заняться, пока родители там, ну, скажем так, отдыхают. Вот. Это этим и обосновано. Домики, опять же, вы видели, что это домики, предназначенные для семейного отдыха. Они носят камерный характер, то есть в них не происходит никаких гулянок. То есть это именно для семейного отдыха. Поэтому мы не считаем, что они находятся также в непосредственной близости. Вероятно, ну, во многих средствах массовой информации уже звучало, собственно говоря, что сама граница мемориала, она находится примерно в 120 метрах отсюда, да, то есть та граница, которая была. Вот. И сейчас граница мемориала, она не, ну, нисколько не потерялась. И поэтому до настоящих захоронений, отсюда, до тех, которые установлены были археологическими изысканиями, до них не менее 200 метров. Поэтому никоим образом камерный отдых здесь, на этой территории, не нарушает покой Куропат. Еще вопросы есть? А калі ў 12 годзе Генеральная пракуратура зацвердзіла, што ў вас ёсць гэтыя домікі, якія знаходзяцца ў ахоўнай зоне, чаму не было зроблена нічога, каб іх вынесці адтуль? На этот ответ уже дала ответ Генеральная прокуратура во вчерашнем ответе на запрос активиста. Не, ну чаму сам рэстаран гэтага не зрабіў? Вы ведалі, што вы парушылі мяжу гісторыка-культурнай каштоўнасці, што у вас Вы тут ёсць спросили дзіцячая. по представлению Генеральной прокуратуры. Я вам отвечаю, что Генеральная прокуратура обозначила вчера свою позицию по этому А на вопросу. зоны были изменены в 2014 году, нарушение было в 2012. Тут все время Не путаемся было из-за этого, решения, понимаете? не было решения никакого Генеральной прокуратуры. Это была рекомендация, что каким-то образом выяснить ситуацию. Если бы вы разбирались, господа и дамы, с этими материалами, то вы бы знали, что на самом деле граница мемориала в то время не была установлена. И это подтверждено даже выступлениями того же Антона Остаповича, да, когда он давал интервью. У саміх уладальнікаў рэстарацыі і ў заснавальнікаў няма ніякіх супярэчнасцяў у тым, што вот усё ж такі дзіцячы пляцок. Ну вот, а вашы дзеці таксама прыходзяць сюды на Да, вы гэту знаете, я мать двоих детей, вот, и мне, например, допустим, очень радостно то, что дети смеются, бегают и веселятся. Я в этом ничего зазорного не вижу. Будьте добры, давайте дальше вопросы. У кого есть еще? Вопрос технический. Площадь какая вот вообще всего комплекса? Около 1,2 гектара. Скажыце, калі ласка, а калі пратэсты не спыняцца і калі вось будуць працягваць пікетаваць, што вы збіраецеся рабіць, што збіраецца рабіць? Давайте я вам отвечу на этот вопрос. На сегодняшний день было выступление Леонида Лебовича. Дальше мы будем, конечно, смотреть за развитиями событий и будем дополнительно собирать какую-то пресс-конференцию, там, где мы вас пригласим и дадим уже ответы, возможно, на ваш вопрос. Но в любом случае все это будет происходить в правовом поле, а не так, как сейчас происходит со стороны пикетчиков. Спадар Зайдас сказаў, што сустрэнемся ў судзе. То бок ці значыць гэта, што збіраюцца падаваць у суд на Может, подали уже? Ну, поймите, мы должны защищаться правовыми методами. Защита правовыми методами в Республике Беларусь – это суд. Поэтому мы будем защищаться всеми методами, которые находятся в правовом поле. Какие-то меры уже предпринимаются в этом плане? Потому что уже месяц прошел, можно сказать. То есть от активистов все слышно, что они делают, а от вас вот только вы сейчас. Я хочу, да, я хочу пояснить. Это было в, ну, это уже Леонид Лейбович говорил об этом. Дело в том, что он по семейным обстоятельствам практически месяц, июнь, он отсутствовал полностью, да, в стране, вот, и поэтому он не мог никаким образом прореагировать на то, что здесь происходило. Вот. А насчет того, что будет ли сейчас что-то делаться и делается ли, ну, безусловно, это все будет делаться, но это все будет известно потом. Пока ничего сказать не можете. Ну, я не считаю необходимым это говорить. Было сказана, што з некаторымі арганізацыямі, якія нібыта заклапочаныя лёсам Курапатаў, могуць весціся перамовы. А што гэта за Безусловно. арганізацыі? Вы можете назваць? Любая организация общественная, которая возьмет на себя, ну, скажем так, ну, не знаю, миссию такую, да, все-таки осуществить мемориализацию Куропат, мы готовы вести переговоры и готовы, безусловно, нести расходы на мемориализацию. Я говорю, это было предложено еще в 2012 году, как озвучил Леонид Лейбович. К сожалению, никакой поддержки со стороны ни общественных организаций как бы, ну, не произошло. Вот, поэтому любая организация, которая выйдет с конструктивными предложениями, мы готовы с ней сотрудничать. Вот калі вярнуцца да гэтай прапановы 12 году, яна была накіравана, які быў на яе адказ? Бо мы, напрыклад, я думаю, што ўсе журналісты вот упершыню Ответа не было. Вы не рабілі спробы там рэалізаваць гэтую прапанову? Мы не имеем права реализовывать эти предложения без того, чтобы кто-то являлся заказчиком по мемориалу Куропаты. То бок фактычна вам Міністэрства культуры адмовіла, і на гэтым вы спыніліся? Я не могу сказать, что оно нам отказало, поскольку письменного ответа мы не получили. Скажите, чем закончились ваши переговоры с БНФ? Насколько мне известно, они тоже собирались вносить свои предложения. Я не могу ответить на этот вопрос, я не участвовала в этих переговорах. А какие у вас требования для того, чтобы общественные организации могли здесь открыть музей или мемориальный комплекс? Просто они должны обратиться или должно быть какое-то конструктивное предложение? И в чем оно заключается? В чем этот конструктив? Нет, пускай те, кто что-то предлагает, пускай они обратятся, и мы будем это рассматривать. И никто пока что не обращался? Кроме выступлений в СМИ перенести, сжечь, снести, к сожалению, нет. Ни с кем из активистов не удалось установить контакты или с кем-то сейчас идет бурное, ну, обсуждение хотя бы? Я не могу ответить на Вам этот Леонид вопрос. Лебович, он уже пояснял, давал пояснение о том, что проводились переговоры, о том, что намечался круглый стол, там, где должны были какие-то быть приняты решения. Но, к сожалению, они не состоялись именно непосредственно из-за действий активистов, из-за их агрессии, которую вы все видите в интернете, в СМИ. Все это очень оповещается. А сейчас ни с кем коммуникации Сейчас не нет. происходит? Скажыце, гэтая прапанова 12 году, якую агучваў Леанід Лейбавіч, яна дзейнічае дагэтуль? Ці якую прапанову цяпер рэстарацыя можа зрабіць? Леонид Лейбович озвучил свою позицию, и больше, чем он сказал, я сказать не могу, потому что, ну, я являюсь работником Леонида Лейбовича и не принимаю решения без его одобрения. Свою позицию он уже вам озвучил. То бок фактычна чакаецца прапанова ад грамадскай арганізацыі. Безусловно. Безусловно. А готовы отдать весь комплекс или только часть какую-то под мемориал? Никто не говорил про то, чтобы кому-то что-то отдать. Поэтому я ваш вопрос считаю некорректным. На все вопросы, я думаю, что мы сможем ответить еще непосредственно дополнительно, когда мы будем собирать пресс-конференцию, там, где будут устроен вопрос-ответ. А на сегодняшний день большое спасибо за то, что побывали у нас. Верим, что помогли прояснить ситуацию и надеемся на вашу объективность. Сегодня в течение нескольких часов мы вышлем пресс-релиз по итогам встречи и фоторепортаж. Все, А всего можно доброго, узнать, спасибо. Будет ли дальше работать ресторан? Вот тут? Конечно, будет работать ресторан. Сейчас вот вы выйдете, и мы сразу же откроемся. И, пожалуйста, вы можете прийти в качестве гостей к нам и посетить, попробовать нашу кухню. А нейкія Всё, всего страты доброго. несе рэстарацыя з-за гэтага? Все, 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 мы заканчиваем. Наступная дата уже просто. Все, мы заканчиваем. Все, мы делаем приглашение. А можа быць, ёсць раздрукаваны выступ і Леаніда Зайдеса? Будет пресс-релиз. Будзе прэс-рэліз. Пресс-релиз будет. Цяпер няма, да. Гарачая падзея, на якой мы з вами прысутнічаем, гэта адбыўся выступ аднаго з сузаснавальнікам рэстарацыі «Поедем, поедим». Мы, уласна, вот у ёй цяпер знаходзімся. Усім, каму было цікава, што гэта за установа, як яна выглядае, можна паглядзець. Я папрашу цяпер аператара паказаць. Нам таксама зрабілі экскурсію і па самой рэстарацыі, і па тэрыторыі. Ну, якія магу падзяліцца сваімі ўражаннямі. Гэта сапраўды маштабная установа, сапраўды людзі добра падумалі, што яны хочуць тут зрабіць. І наколькі мы можам меркаваць з выступу дырэктаркі рэстарацыі, таксама прадстаўніцы кампаніі Белрэст Інвест, якая была забудоўшчыкам, ніякіх зменаў у прызначэнні гэтай установы, то бок гэта будзе установа для сямейнага адпачынку. Всё тут застанецца на месцы. І сама рэстарацыя, і альтанкі для адпачынку, якія нам паказалі, і дзіцячая пляцоўка вельмі вялікая, і вот тэраса. Таксама было пацверджана, што тут, хаця і абяцаюць не рабіць гучных канцэртаў і каб тут не гучала гучнай жывой музыкі, але тым не менш тут будуць адбывацца трансляцыі спартовых найперш мерапрыемстваў. Вот мы бачым гэтую тэрасу, якая якраз выходзіць, мае выгляд на Курапаты. І, як мы бачым, вот можна таксама паказаць і плот гэтай рэстарацыі. Ён, ну, упрытык з тэрыторыяй гісторыка-культурнай каштоўнасці Курапатамі. Яшчэ раз нагадаю, канфлікт у тым, што вот там, вот, дзе ўсталяваныя крыжы, вот у гэтым лесе, у 30-е гады забілі десяткі тысяч, ад десяткаў тысяч да сотняў тысяч людзей. Гэта былі сталінскія рэпрэсіі. Тое, што людзі тут сапраўды забіваліся, тое, што яны тут пахаваныя, зацвердзіла Генеральная пракуратура Беларусі, ніякіх тут і не можа быць сумненняў. Праводзіліся адпаведныя даследаванні, археалагічныя даследаванні, у тым ліку праводзілася следства, было дакладна усталявана, хто забіваў. Гэта былі карныя сілавыя ведомствы савецкага рэжыму. Я хачу яшчэ даведацца у рэдактара, ці адбываецца яшчэ усталяванне крыжоў у межах народнага мемарыялу у Курапатах, таму што калі Леанід Зайдас рабіў сваю заяву са сваімі прапановамі, Прапановаў фактычна прагучала вельмі мала, але прагучала з боку Леаніда Зайца меркаванне, пазіцыя, што яны не будуць прыслухоўвацца і перамаўляцца з людзьмі, якія цяпер пікетуюць установу, але і ў гэты ж момант у межах народнага мемарыялу актывіст Зміцер Дашкевіч усталёўваў крыжы. Ну вот такія дзве Беларусі, можна сказаць. Мы цяпер пойдзем туды і пабачым, як это адбываецца. Вот такія две Беларусі. Вот з аднаго боку тут рэстарацыя «Поедем, поедим» з сямейным адпачынкам, дзіцячымі пляцоўкамі, месцамі для адпачынку. З другога боку, это нават не бок, вот просто ў некалькіх метраў адсюль крыжы, месцы пахаванняў і людзі, якія хочуць, каб гэтае месца было ушанаванае. Канфлікт вакол гэтай рэстарацыі, ён разгараецца доўгія-доўгія гады. Планы пабудаваць тут аб'ект прыдарожнага сервісу з'явіліся яшчэ ў сярэдзіне 2000-х. Быў запланаваны і адобраны, разгледжаны праект гэтага месца. Напэўна, у 2010 распачалося будаўніцтва. І ў 2012, калі стала актывістам зразумела маштабы гэтай пабудовы і з'явіліся сумненні ў тым, ці не парушае яны, не пар- не, ці не парушае яна ахоўных межаў гісторыка-культурнай каштоўнасці Курапаты, ўжо распачаліся актыўныя пратэсты. Людзі скардзіліся ў Генеральную пракуратуру, людзі звярталіся ў Міністэрства культуры. Яшчэ таксама, калі вы памятаеце, абурала людзей тое, што першапачаткова хацелі назваць гэтую установу «Бульбаш-хол», што таксама некаторыя людзі ацэньвалі як назву цынічную. Доўгія гады рэстарацыя не магла адкрыцца. За гэты час змяніліся ахоўныя межы вакол Курапатаў, з'явіўся новы праект ахоўных межаў, і у выніку все пабудовы гэтай рэстарацыі сталі абсалютна законнымі. Не ведаю, хто тут вот насадзіў гэты лясок, але ўсё ж такі, напэўна, зробленыя былі спробы, каб трохі адгарадзіць, бо калі я сюды прыехала першы раз у 2012 годзе, вот гэтых вот раслінаў не было, і мяжа гэтых домікаў просто стаяла вот побач з крыжамі. То бок калі людзі ўсё ж такі пачалі будаваць, ну, сутнасць гэтага месца не заставалася для іх нейкай тайнай ці сакрэтам. Цяпер вот мы прыйшлі на месца усталявання народнага мемарыялу. Актывісты вот такія вялікія крыжы самаробныя усталёўваюць. Тут нам адкрываецца трохі іншы від. Паўз гэтыя крыжы відаць шыльду рэстарацыі «Поедем, поедим», якая рэкламуе гэтае месца сямейнага адпачынку. Мне паведамляюць, што на актывістаў склалі ўжо некалькі пратаколаў. За што? Вот зараз паспрабуем даведацца, як толькі людзі вызваляцца. Наколькі я разумею, тут прысутнічаюць прадстаўнікі мясцовага лясгасу. Ёсць тут, можа быць, вот я так не вельмі добра арыентуюся ў пасадах у Менскім раёне, але, напэўна, па выглядзе вот чыноўнікі з кіраўніцтва Менскага раёна. Каля 10 актывістаў, можа, трохі менш, усталёўваюць крыжы. Это чым цяжкая фізычная праца таксама. Ну, кіруе тут Зміцер Дашкевіч, чалавек, якога тут Молодой человек. усе ведаюць. Максим Юрьевич, пройдите объяснение. Паспорт есть у вас с собой? Не забыл. Вот. Забыли. Ну, пройдите пока к машине. Просто А якія прэтэнзіі да гэтага чалавека, можете сказаць? Что? Якія прэтэнзіі да гэтага чалавека, можете сказаць? Пойдемте. Добры дзень. А можаце сябе назваць? Гэта Радыё Свабода, мы ў Лявон прамым. Садоўскі. Лявон Садоўскі. А што з вамі будуць рабіць цяпер? Я не ведаю, гэта лясхоз нейкі патрабуе дакументы. А што там будзе, машыны не ведаю. А ўжо складалі на кагосьці пратаколы ці нейкі Пакуль, іншыя? здаецца, не. Напэўна, не ведаю. Дакладна не ведаю. А колькі крыжоў паспелі усталяваць? Ну, другі, Вы вот, першы. Комментарии потом дадите, все, которые вас интересуют. Пройдите, пожалуйста, с сотрудником гослесохраны машины. А дайце нам, калі ласка, каментар. Вот якія прэтэнзіі да гэтых людзей? Гэта Радыё Свабода, мы Без ў каментарыяў. прамым эфіры. А прадставіцца можаце? Гэта ж не каментар. Директор Боровлянского спецлесхоза. Дзякуй, дырэктар Бараўлянскага спецлесхоза. Я так разумею, вот у асноўным у гэтай установы прэтэнзіі да актывістаў, якія усталёўваюць цяпер крыжы. Як заўжды, побач разам са Змітром Дашкевічам Наста Дашкевіч. Пакуль людзі занятыя справай, Наста занятая іншай справай, даглядае за дзецьмі. Наста, мы не былі тут, былі, слухалі заяву Леаніда Зайдеса. І так, ён сказаў, што ён не будзе рэагаваць на пікетоўцаў і пратэстоўцаў, характарызаваў іхныя дзеянні, ну, як фактычна маніпулятарскія, не памятаю дакладных словаў, але ён гатовы ў тым ліку супрацоўнічаць з арганізацыямі і чакае ад іх прапановаў, якія па ягоных словах дакладна заклапочаныя лёсам Курапатаў. Таксама нам зрабілі экскурсію па тэрыторыі, было пацверджана некалькі разоў, што гэта ўсё ж такі сямейны рэстаран. Ніякай супярэчнасці паміж знаходжаннем сямейнага рэстарана побач з такім месцам ні заснавальнікі, ні людзі, якія там працуюць, яны не бачаць. Святлана Дубкова сказала, што ў яе ў самой двое дзетак, і яна не бачыць нічога кепскага, калі дзеці на дзіцячай пляцоўцы бегаюць, гуляюць і цешацца. Мы хоць зразумелі, што там адбывалася. У нас тут таксама, в принципе, было весела, і як бы ўсё было досыць спакойна. Потым прыехалі супрацоўнікі РАУСа, і кіраўнік РАУСа, я так разумею, што Менскага раёна, супрацоўнікі Лясгаса. Адбывалася шмат прыватных гутарак, безумоўна. Вельмі крыўдна, што тут ёсць сапраўды адэкватныя людзі ў структурах, которые не валодаюць усёй інфармацыяй, альбо не валодаюць праўдзівай інфармацыяй, альбо валодаюць нейкай хлуслівай інфармацыяй, перакананы, што тут хтосьці камусьці плаціць, адпаведна, негатыўна ставіцца. Але калі ёсць магчымасць там выключыць тэлефоны і спакойна з імі паразмаўляць, бачна, што людзі шмат чаго насамрэч не ведаюць. І шмат чым, в принципе, самі абураюцца. І гэта не можа не радаваць. Але крыжы ставяцца, пратаколы вручаюцца. Прытым, ну, это, конечно, ўсіх здзіўляе, паколькі крыжы тут усталёўваюцца больш за 20 гадоў, і ніводнага пратакола на гэта не было напісана, а вось у дадзеным. Так, Мара памыла боты, добра, Давід. Вось, а зараз яны вымушаны іх аддаваць. Мне здаецца, што іх сам гэты факт трошку здзіўляе, што на астатнія як бы крыжы яны пратаколаў не выдавалі цягам 20 гадоў. Ад Леаніда Зайдеса прагучала такая дакладная ягоная пазіцыя. Значыць, рэстаран застаецца такім самым, які ён ёсць. Нічога ў ягонай як бы, характары дзеяння гэтай установы, он будзе сямейным рэстаранам для сямейнага адпачынку, але яны гатовыя укладацца ці судзейнічаць таму, каб Курапаты былі мемарыялізаваныя, каб тут з'явіўся мемарыял нейкі. І больш таго, сказаць, што ў 12 годзе яны дасылалі прапанову ў Міністэрства культуры. Лёс гэтых прапановаў так і застаўся вот для мяне невысветленым. У мяне склалася ўражанне, што вот просто, ну, две паралельныя гісторыі. Там людзі пра сваё, тут людзі пра сваё. Што рабіць у такой сітуацыі? Вот што рэальна можна было б зрабіць з гэтым суседствам такім небяспечным? Мне здаецца, што калі Леанід Зайдес адчувае за сабой правату ў дадзенай сітуацыі, найлепшая была ягоная прапанова — это сустрэцца ў судзе з абаронцамі Курапат. Такая прапанова была. Таму ж, ну, я лічу, што гэта нармальная прапанова, ну, на мой погляд, абсалютна я за сябе магу адказваць, паколькі калі мы і многія абаронцы Курапат перакананы, што рэстарацыя, па-першае, пабудавана з парушэннем заканадаўства, што відавочна, на мой погляд, існуюць карупцыйныя схемы, то з гэтым мусіць разбірацца суд. Безумоўна, няма даверу беларускаму суду, але мусіць быць абсалютна нармальнае расследаванне, дзе ў працу мусіць удзельнічаць прафесіяналы, юрысты, которые мусяць даказаць, што быў карупцыйны складнік. А калі быў карупцыйны складнік, ну, гэтым ребятам, в принципе, няма пра што размаўляць. Гэта пазіцыя Насты Дашкевіч. Яшчэ можам палюбавацца на Дзяцей Дашкевічаў, якія таксама дапамагаюць бацькам усталёўваць крыжы у Курапатах. Падыдзем зараз да Змітра, спытаемся. Зміцер, прывітанне. Ці вы ведаеце сутнасць выказвання ў Леаніда Зайдеса, які заяву, якую ён зрабіў цяпер? Пакуль вы крыжы усталёўвалі? Сутнасць ведаю, да. З тэрарыстамі не размаўляем ці што там? Ну, я, шчыра сказаць, ад вар'ята іншага не чакаў. Та сабе ўвогуле немагчыма ўявіць тую ступень, якой Бог забірае у людзей мазгі. Людзей, якія самі хочуць сваё сумленне прадаць. Та ж трэба мільянеру выбегаць і асабіста штурхаць там жанчын, Лёню Кулакова з паламанай рукой выштурхоўваць. Просто рахнуўшыся чалавек, вот это я по одному расцэньваю. Спадар Зміцер, у той жа час прагучала прапанова з боку, не прапанова, яны гатовыя супрацоўнічаць па мемарыялізацыі Курапатаў з арганізацыямі, якія нібыта, па іхных словах, сапраўды клапоцяцца Ну, лёсам. Ребята, давайте будем мы уначы вот тут танчыць, дзе нават пракуратура, мы ведаем гэты адказ, да, нават пракуратура напісала, што з гэтага боку нельга ніякіх шумных мерапрыемстваў ладзіць, а ў іх тут з гэтага боку сцэна сюды выходзіць, у іх танцпол сюды выходзіць з этого боку. Дык вот, давайте ўначы будем тут танчыць, а раніцай мемарыялізацыяй Курапат займацца, так? Ну это вар'яцтва. Это вар'ят, чалавек, які не разумее, што он кажа. Паабяцалі, што не будзе гучнай музыкі, і што будуць толькі спартовыя мерапрыемствы тут транслявацца. Але застанецца дзіцячая пляцоўка, застануцца альтанкі, якія там ёсць. І ўвогуле сама тэрыторыя рэстарана застанецца нязменнай. Ну, гэта ягоная справа. Ён будзе сам адказваць перад гісторыяй, Богам за свае справы. Мы будзем за свае. Якія вашы дзеянні наступныя? Мы, наколькі гэта магчыма, дазваляюць сілы і супрацьстаянне сілавымі структурамі, займаемся ўшанаваннем Курапатаў, усталёўваем крыжы. От сёння 12 крыжоў, 3 7-метровых, 9 6-метровых. Мы іх усталёўваем, потым будзем шліфаваць, фарбаваць, пакрываць лакам. Ну і ў гэты час таксама, ну, от, пятніца, за якую я з сябрамі взял адказнасць, мы стаім, просто распавядаем пра Курапаты наведвальнікам. Наста сказала, што добра было б вырашыць гэтую справу ў судзе. Ну, мне здаецца, это малаверагодна, што она в суде будзе вырашана. Сітуацыі, калі два міністэрства прымаюць рашэнне па незаконнасці забудовы курапацкай, Міністэрства культуры і Генеральная пракуратура, это ж трэба разумець, не нейкі Вася там з бараўлянскай пракуратуры падпісаў. Генпракурор піша пастанову, ім начхаць на, то бок мы можам уяўляць толькі сабе фармат карупцыі і фармат нахабства. Генпрокурор выносит постанову, им начхать. Минкульт выносит постанову, им начхать. Все перекупили, все уплатили, все утерли, кому треба, с кем треба, в хоккей погуляли. Все, и стоят, ну и куды, пойти в ихние суды. Ну, хто хоче, хай сходить в ихний суд. Мне нема часу, сил. Я прысвячу свае сілы і час іншай справе. Дзякуй, Зміцер Дашкевіч усталёўвае разам са сваімі паплечнікамі, а можа быць, нават і незнаёмыя людзі прыйшлі сёння ўсталяваць крыжы ў Курапатах, якраз на той тэрыторыі, якая мяжуе з рэстарацыяй «Паедзем, паедзім». А сёння у рэстарацыі сузаснавальнік Леанід Зайдэс зрабіў сваю заяву, выказаў сваю пазіцыю, сутнасць якой заключаецца ў тым, што на перамовы з людзьмі, якія актыўна пікетуюць рэстарацыю, фактычна ісці не будуць, рэагаваць на іх дзеянне будуць у межах закона, і нават прагучала, што калі дзеянні будуць незаконнымі, то гэта будзе вырашацца ў судзе. У той жа час Леанід Зайдэс паведаміў, што гатовы супрацоўнічаць з тымі арганізацыямі, якія, паводле ягоных словаў, сапраўды клапоцяцца мемарыялізацыяй Курапатаў. Таксама журналістам зрабілі экскурсію па тэрыторыі, і было заяўлена, што характар дзейнасці гэтай установы, а гэта установа для сямейнага адпачынку, мяняцца тут нічога не будзе. Дзіцячая пляцоўка застанецца на месцы, а альтанкі для адпачынку застанецца на месцы, тэраса будзе дзейнічаць. Праўда, паабяцалі, што не будзе гучнай жывой музыкі, а там будуць транслявацца толькі спартовыя падзеі. Ну, на гэтым мы скончым нашу прамую трансляцыю на сёння, але мы працягваем сачыць за гэтым канфліктам, за гэтай сітуацыяй. Літаральна раз у некалькі гадзінаў з'яўляюцца навіны на нашым сайце свабода.орг, у сацыяльных сетках. Калі ласка, сачыце, сітуацыя сапраўды гарачая, яна патрабуе рэакцыі ад усіх, ад усяго грамадства. Заставайцеся з намі. Гурт вываліўся з гнязда, я вас не чую, тут я на вуліцы буду. І не ведаю, што не чую.